Вітаю, шановні сябры. Сённяшняя тэма Першая сусветная вайна. Тэма глобальная, тэма сур'ёзная. У жніўні споўнілася 110 гадоў з часу пачатку Першай сусветнай вайны. Вайна, якая ахапіла ўсе кантыненты, вайна, якая забрала 10 мільёнаў жыццяў, вайна, якая паўплывала на гісторыю свету, у тым ліку і на гісторыю Беларусі. І фактычна наступствы гэтай вайны так ці інакш яны працягваюць уплываць і на сучаснае грамадства, таму у нейкіх рысах, асноўных рысах паспрабуем паглядзець, што ж это было такое з такога гледзяча гістарычна. Ну і таксама ў гэтым нам дапаможа такая аповесць Максіма Гарэцкага, якая завецца «На імперыялістычнай вайне». Максім Гарэцкі быў сам удзельнікам этой вайны і апісаў гэтую вайну, апісаў баявыя дзеянні, і не толькі баявыя дзеянні, але ўвогуле ваенны побыт у сваёй аповесці. Аповесць яна створана ў такой форме дзённікавых запісаў. Дзень за днём ён апісваў тое, што адбывалася з ім. Ну і ў гэтым сэнсе, канешне, будзе вельмі важна ведаць агульна-палітычны, агульна-дзяржаўны ўзровень і таксама ўзровень простага шэрагоўца артылерыйскай брыгады ці артылерыйскага дывізіёну, якім быў Максім Гарэцкі, які выступае вось у гэтай аповесці пад імем Лявона Задумы. На пачатку трэба сказаць, што ж адбывалася перад Першай сусветнай вайной. Таму што такі глобальны канфлікт ён не ўзнікае адразу. І мы ведаем, што былі агульнаеўрапейскія канфлікты яшчэ да Першай сусветнай вайны. Ну, такія, напрыклад, як 30гадовая вайна. Гэта вайна, якая працягвалася з 1618 па 1648 год, якая ахапіла фактычна большую частку еўрапейскага кантыненту, прынамсі многія краіны заходняй Еўропы яны былі ахоплены гэтым ваенным канфліктам. А тады гэта вайна была вайна за веру паміж каталіцкай лігай і пратэстанцкімі дзяржавамі. Каталіцкая ліга яна імкнулася знішчыць рэфармацыю такім ваенным шляхам, што ёй не ўдалося, але эта вайна забрала вялізную колькасць жыццяў. Вестфальскі мір, які быў у 1648 годзе, ён прывёў да такога падзелу. З моманту рэфармацыі нічога не змянілася у такім грамадска-палітычным вымярэнні, але ў такім вымярэнні ідэйным, у вымярэнні духоўным змянілася вельмі шмат. Ну, у першую чаргу глобальная вайна, глобальная ў еўрапейскім маштабе. Еўрапейскі маштаб — это што? Значыць, хрысціянскі свет яна прывяла да такой з'явы, як пашырэнне атэізму. У тым сэнсе, што калі вайна за веру яна забрала столькі жыццяў, то значыць можа быць праблема ў самой веры. І многія еўрапейскія інтэлектуалы яны пачалі казаць і прапаведаваць такую новую філасофію. Патрэбна стварыць свет на падставах, на падмурку розуму. І вось гэты свет, які павінен быў стварыцца на падмурку розуму, ён супрацьпастаўляўся падмурку веры, веры хрысціянскай, веры біблійнай. Калі, напрыклад, яшчэ ў часы рэфармацыі гэта было арганічнае спалучэнне веры і розуму, яно ніяк не супрацьпастаўлялася, то ўжо з другой паловы 18, асабліва 18 стагоддзі гэта пачалося супрацьпастаўленне. Тут адбывалася далей яшчэ адна такая глобальная вайна. Гэта вайна была 7гадовая, якая вялася з 1756 до 1763 года. У асноўным там былі Англія і Францыя, але гэта была такая кааліцыя дзяржаў, якія стаялі за кожнае. Вайна вялася і ў Еўропе, вайна вялася ў Амерыцы, і гэта вайна яшчэ больш паспрыяла таму, што раскол на еўрапейскім кантыненце, раскол у хрысціянскім свеце. Пазней была французская рэвалюцыя конца 18-го, пачатку 19-го стагоддзя, французская рэвалюцыя і напалеонаўскія войны. Наполеон Бонапарт як такі сімвал новага свету, свету, які створаны французскай рэвалюцыяй, свету, які фактычна пабудаваны на такіх падмурках розуму. Быў такі культ рацыю, рацыянальнасці.
І, канешне, вельмі шмат добрых рэчаў было створана ў часы Напалеона, вось кодекс Напалеона, вызваленне ад прыгону ў тых краінах, якія былі заняты напалеонскімі войскамі, у многіх краінах, ну, апроч расійскай імперыі. Многія рэчы яны былі прагрэсіўныя, але з іншага боку, канешне, вось напалеонаўская Францыя, яна несла ў ідэйным пляне такое разуменне грамадства, дзе царква не патрэбна, дзе ўвогуле Бог не патрэбен, дзе не патрэбныя хрысціянскія каштоўнасці як такія. Гэта было выклікана тым, што царква, якая была ў Францыі, Францыя каталіцкая краіна, хоць там і даволі шмат і пратэстантаў было, калі мы ўспомнім 16 стагоддзя, але ў асноўным каталіцкая краіна, французскія рэвалюцыянеры яны выступілі супраць каталіцкай царквы, таму што яна падтрымлівала караля, раялісты, это было знішчана вялікая маса святароў. І ў гэтым сэнсе тут было вялікае супрацьстаянне. Пазней, калі Напалеон быў разгромлены, то утварылася такая садружнасць манархіяў. Манархіяў — гэта імперія расійская, гэта Прускае каралеўства і Аўстрыйская імперія. Вось гэта так званы свяшчэнны саюз. На чым ён базаваўся? На тым, што непарушнасць монархіі, непарушнасць тых старых парадкаў, якія яшчэ былі да французскай рэвалюцыі, да Напалеона, вузка зразуметы кансерватызм. І, ў прынцыпе, царква, яна ў большасці сваёй, калі мы кажам пра каталіцкую царкву, ці больш дакладна кіраўніцтва каталіцкай царквы, гэты свяшчэнны саюз у той ці іншай ступені падтрымлівала. І зноў жа супраць гэтага свяшчэннага саюза пачалі змагацца рэвалюцыйныя рухі. Яны пачалі змагацца разам з тым супраць усіх сілаў, якія падтрымлівалі гэты манархічны лад у заходняй Еўропе. Ну і гэта сістэма, яна атрымала такі першы ўдар у 1848-49 годах, калі адбыліся рэвалюцыі, масавыя рэвалюцыі, якія патрабавалі канстытуцыі, якія патрабавалі змянення ўнутры палітычнага ладу, і таксама нацыянальныя рухі, якія імкнуліся да вызвалення сваіх нацыяў і ўтварэння нацыянальных дзяржаваў. 19 стагоддзя — это стагоддзя такіх імперыяў, калі былі вялікія імперыі і было мала нацыянальных дзяржаваў. І ўрэшце рэшт, у другой палове 19 стагоддзя адбываюцца такія важныя працэсы, як аб'яднанне Нямецчыны. Нямецчына, яна перамагла Францыю, галоўнага свайго суперніка. І ў 1871 годзе у Версалі было абвешчана пра аб'яднанне нямецкіх зямель на чале з Прусіяй, прускім каралеўствам і ўтварэння германскай імперіі. У той жа самы час ішло аб'яднанне Італіі. Італія аб'ядналася ў нацыянальную дзяржаву. Там была папская дзяржава. Папская дзяржава, яна была скасавана, і Італія абвясціла сябе як такой светскай дзяржавай. А нямецкая імперія змагалася з тым, што каб культуркампф, знакаміты бісмаркаўскі, каб так ці інакш выціснуць каталіцкую царкву з грамадскага жыцця нямецкай імперіі. Адначасова была віктарыянская Брытанія, самая магутная дзяржава, якая апярэджвала ў 19 стагоддзі ўсе астатнія дзяржавы. Там, дзе адбылася прамысловая рэвалюцыя, там, дзе была найвялікшая ў свеце каланіяльная імперія Брытанія. Гэта імперія, у якой сонца ніколі не заходзіць, таму што так ці інакш у розных частках свету заўсёды дзень. Казалі, што ніколі не заходзіць сонца над брытанскай імперіяй. І гэта імперія імкнулася таксама паўплываць на ўвесь свет, які быў па-за межамі заходняй Еўропы. Бачыла сваю канкурэнцыю з Нямецчынай, і таксама у Великабрытаніі ішло такое супрацьстаянне паміж кансерватызмам, лібералізмам, сацыялізмам. І Францыя, краіна, у якой адна рэвалюцыя адбывалася за другой. Толькі ў 19 стагоддзі было некалькі рэвалюцыяў. Францыя пацярпела паразу у франка-прускай вайне 1870-71 году. Была ўтворана Парыжская камуна, і французы імкнуліся да рэваншу, адваявання Альзасу і Лотарынгіі. І расійская імперія, якая пацярпела паразу ў Крымскай вайне 1853-56 гадоў, але разам з тым імкнулася да такога рэваншу. Яна перамагла ў
руска-турэцкай вайне 1877-78 гадоў, так ці інакш імкнулася ўмацавацца на захадзе Еўропы і аднавіць свой статус вялікай дзяржавы. Ну і была яшчэ Аўстра-Венгрыя, якая, дарэчы, вельмі важны такі крок зрабіла. У 1878 годзе яна заняла Боснію. Боснія, якая была населена сербамі, харватамі, мусульманамі, прэтэндавала на яе Сербія, сербская дзяржава, якая аднавілася ў 19 стагоддзі. Боснія была занятая аўстрыйскімі войскамі. Ну і пазней, як мы ведаем, Першая светная вайна пачнецца з таго, што ў Сараеве, сталіцы Босніі, у чэрвені 1914 году была забіта сям'я эрцгерцаг Фердынанд і ягоная жонка. Эрцгерцаг Фердынанд — гэта спадкаемца аўстрыйскага трону. З гэтых падзеяў пачаліся баявыя дзеянні, якія пазней перараслі ў сусветную вайну. Што яшчэ адбывалася у сусветнай гісторыі 19 стагоддзя? Адбывалася мадэрнізацыя грамадства. Старыя кансерватыўныя падмуркі грамадства, якія былі яшчэ ў першай палове 19 стагоддзя, усё, што вызначала жыццё грамадства, яны ўжо ў другой палове 19 пачатку 20 стагоддзя яны пачалі крытыкавацца, яны пачалі змяняцца. Ну, натуральна, што ішоў тэхнічны прагрэс. Што я маю на ўвазе? Разбуралася саслоўнае грамадства. Калі мы кажам пра тое, што 19 стагоддзе гэта быў час арыстакраты, гэта быў час, калі была вялікая прорва паміж людзьмі, якія высокага паходжання і людзьмі нізкага паходжання, калі ішла барацьба, вядзенне канстытуцыі і гэтак далей. Усё гэта ў канцы 19 пачатку 20 стагоддзя яно пачало увасабляцца. Усё больш і больш станавілася такой магчымасці людзям, нават не арыстакратычнага паходжання, зрабіць кар'еру ў розных краінах прытым. Усё больш і больш людзі пачалі выбіраць, ну, напрыклад, сваю канфесійную прыналежнасць. Мы бачым, што такія евангельскія прабуджэнні былі, дзе, конечно, змянялася канфесійная прыналежнасць вялікай масы людзей. Індывідуалізм, ён быў такі вельмі моцна запатрабаваны, так ці інакш. Былі самыя розныя пытанні, якія датычыліся погляду на сям'ю, погляду на шлюб, на выхаванне дзяцей, на моду і гэтак далей. Это ўсё абмяркоўвалася. Гэта час прэсы, калі газеты вельмі моцна ўплывалі на грамадства. Это час, калі з'явіліся новыя сродкі сувязі, тэлефон, напрыклад, тэлеграф, радыё з'явілася, электрычнасць з'явілася. Гэта час, калі людзі пачалі жыць зусім у іншых умовах у параўнанні з тым, як жылі 1000 ці 2000 год да гэтага. Адзін з такіх найважнейшых момантаў — гэта тое, што многія пачалі абмяркоўваць ілюзію ўсемагутнасці навукі. Казалі, што навука — гэта, ну, фактычна абагаўленне навукі. Яна здольная працягнуць жыццё чалавеку, здольная там амаладзіць чалавека, здольная адказаць на ўсе пытанні, здольная вырашыць усе праблемы чалавецтва. Здавалася, што вось гэта валадарства розуму, яно будзе, яно заменіць тую, напрыклад, хрысціянскую веру, якая была тысячагоддзямі да гэтага. Казалі, што патрэбна зрынуць той стары лад, які быў, зрынуць з усімі яго атрыбутамі. Стары маецца на ўвазе манархічны лад. Таксама еўрапейская цывілізацыя ўзмацнілася настолькі, што пачала панаваць ва ўсім свеце. Пачаліся каланіяльныя войны, захоп калоніяў, асабліва ў Афрыцы, дзе ішоў падзел паміж вялікімі дзяржавамі, падзел гэтых калоніяў, эксплуатацыя калоніяў. Ішло такое самаўзвышэнне еўрапейскіх нацыяў, еўрапейскіх дзяржаваў, якія казалі, ну, канешне, вось наша цывілізацыя самая магутная, бо мы самыя магутныя, мы самыя разумныя, мы самыя дасканалыя, мы самыя дасведчаныя. Хоць, безумоўна, тут варта было б прыгледзецца, чаму так адбываецца і што дало еўрапейскай цывілізацыі такі штуршок для развіцця. Але на той момант вось такі эгаізм і эгацэнтрызм многіх народаў ці элітаў гэтых народаў, ён стаў даволі значнай з'явай сусветнага жыцця. Грамадства, якое пражывала на тэрыторыі еўрапейскіх краінаў, у заходняй Еўропе, яно, канешне, мела вельмі выразнае імкненне да прагрэсу. Прагрэсу, які будзе ўсё больш і больш павялічвацца, што, ну, паступальнае развіццё цывілізацыі, яно будзе ўсё лепш ісці, і шчаслівейшыя тыя, хто пазней нарадзіўся. І здавалася, вось надыходзіць такая эра, калі ўсе людзі будуць мець даволі такі
высокі матэрыяльны дастатак, усе людзі могуць мець медыцынскае абслугоўванне. Мала будзе хворых людзей, што людзі будуць заможныя і здаровыя. І гэта, таксама культывавалася, і паспяховыя будуць людзі і гэтак далей. З іншага боку, канешне, той эгаізм, про які я казаў, ён прыводзіў да вялікіх праблемаў, вялікага сутыкнення ўнутры такой еўрапейскай супольнасці. Супярэчнасці гэтыя нарасталі, і было відавочна, што супярэчнасці не могуць быць вырашаныя тымі сродкамі, пра якія казалі еўрапейскае кіраўніцтва, ці там кіраўніцтва Заходняй Еўропы. А яны казалі, чым больш магутнасці, у тым ліку ваеннай магутнасці, таму што навука працавала у першую чаргу і на ваенную справу, тым больш значная нацыя, і што ўзрастанне магутнасці яно павінна пацвярджацца яшчэ і ваеннымі поспехамі у барацьбе ўжо паміж еўрапейскімі дзяржавамі. Многія з іх мелі свае мэты, про якія можна доўга казаць, але мы не будзем на гэтым засяроджвацца. Многія мелі свае мэты ўнутры Еўропы, і фактычна усе лічылі сябе абдзеленымі, таму што узрастала эканамічная магутнасць, усё лепш і лепш працавала прамысловасць, тэхнічныя сродкі, і кожнай нацыі здавалася, што яна дастойна большага. Але ёсць тыя, хто перашкаджае гэтым большым завалодаць. З аднаго боку, гэта вялікая эўфарыя ад развіцця навукі, тэхнікі, ад таго, што грамадства становіцца ўсё больш дэмакратычным, усё больш свабодным, а з іншага боку, супярэчнасць у тым, што незадаволенасць становішчам сваёй краіны, сваёй дзяржавы, незадаволенасць у тым сэнсе, што абдзеленасць нейкая папатрабуе рэваншу. Вялікія дзяржавы, вялікія імперыі лічылі сябе больш культурнымі, больш высакароднымі, чым свае суседзі. Першая сусветная вайна, як я ўжо казаў, узнікла яна фактычна як выпадкова. Угледзячы казуальнага пачатку вайны, я маю на ўвазе, што забойства эрцгерцага Фердынанда Гаўрылам Прынцыпам, сербскім тэрарыстам, які быў чальцом такой арганізацыі, як Чорная рука, звязаная з Сербіяй, быў забіты на тэрыторыі Босніі. Разам з ім загінула ягоная жонка. Аўстрыя прад'явіла ультыматум, сказала, што Сербія павінна дапусціць да расследавання гэтага злачынства аўстрыйскую паліцыю на тэрыторыі самой Сербіі. Там 10 пунктаў было, і адзін з гэтых пунктаў быў менавіта такі. Сербія, яна прыняла ўсе пункты апроч гэтага. Пазней Аўстра-Венгрыя, больш дакладна, яна абвясціла вайну Сербіі. Але на пачатку я зноў жа скажу, што ішло да гэтага даволі доўгі час. Здавалася б, 1878 год. Аўстра-Венгрыя займае Боснію. У Босніі утвараецца такі пратэктарат аўстрыйскі. Здавалася б, сітуацыя нармалёвая. Але ў 1908 годзе Аўстрыі раптам захацелася проста далучыць у якасці такой правінцыі сваёй, скасаваць цалкам нейкую аўтаномію Босніі. 1908 год, ён зноў жа гэтыя дзеянні Аўстрыі, хоць яна не была такой ўжо звыш агрэсіўнай дзяржавай. Яна захацела проста мець у сваім складзе яшчэ адну правінцыю, і гэта прывяло да міжнароднага крызісу. У выніку што адбылося? Вайна магла пачацца і ў 1908 годзе, але тады вайна не пачалася, і яна пачалася ў 1914 годзе. Таму здавалася б, з такіх невялікіх рэчаў, якія праз дзесяцігоддзі могуць выбухнуць, пачалася Першая сусветная вайна. Я маю на ўвазе, што гэта супярэчнасці паміж Аўстра-Венгрыяй і Сербіяй ці балканскімі дзяржавамі, яны пастаянна нарасталі. І Аўстра-Венгрыя, паколькі яна была мацнейшая, яна рабіла пастаянна крокі, каб гэтую канфрантацыю вырашыць на сваю карысць. Што ў рэшце рэшт яна і спрычынілася да такой глобальнай вайны. Але зноў жа, гэта, здавалася, пачнецца лакальная вайна, вайна Аўстра-Венгрыі з Сербіяй. Сербія, яна яўна слабейшая у гэтым змаганні, але за Сербіяй стаяла Расія, Расійская імперія. Расійская імперія, яна на той момант ўжо перажыла руска-японскую вайну, перажыла рэвалюцыю 1905-1907 гадоў. Расійская імперія перажывала даволі такі вялікі эканамічны ўздым. Вельмі хутка развівалася эканоміка ў Расійскай імперіі, і ў гэты час таксама рыхтавалася да ўзброенага канфлікту, разумеючы, што раней ці пазней трэба будзе давяршыць
завяршыць тое, што не зроблена на Балканах яшчэ ў канцы 19 стагоддзя. Нямецкая імперія, заключыўшы саюз з Аўстрыяй, з Аўстра-Венгрыяй і Італіяй, яна таксама рыхтавалася да таго, што павінна яна аслабіць Расею, аслабіць Францыю і аслабіць Англію і выйсці на першыя пазіцыі ў заходняй Еўропе. У выніку Англія таксама, бачачы, што Францыя пад моцнай пагрозай і што нямецкая імперія, германская імперія вельмі хутка развіваецца, зразумела пагрозу для сваёй імперіі. Такім чынам, ужо да 1914 году фактычна усе ўжо мелі канкрэтныя ваенныя пляны. Ну, напрыклад, плян Шліффена, такі быў нямецкі начальнік генеральнага штаба нямецкай арміі Альфред фон Шліффен. Ён распрацаваў яшчэ ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, ў першыя гады 20-го стагоддзя такі плян, што хутка разгром у Францыі і пасля перакідкі ўсіх войскаў на разгром расійскай імперіі. В гэтым сэнсе вось плян Шліффена, ён прадугледжваў, што паколькі Нямецчына знаходзіцца паміж Францыяй і Расеяй, то трэба вельмі хутка разграміць адных і перакінуцца на іншых, таму што ён казаў, што Расея яна не хутка правядзе мабілізацыю, яна вялізная, і яна не будзе мець магчымасць дапамагчы Францыі ў кароткі такі прамежак часу. З іншага боку, не было зразумела, падтрымае там брытанская імперія Францыю ці не падтрымае. Францыя імкнулася адваяваць Альзас і Лотарингію, захопленыя яшчэ ў 1870 годзе, захопленыя немцамі. І ў гэты момант, канешне, ўсё вось гэта сышлося ў адзін такі клубок супярэчнасцяў. Таму вось 28 чэрвеня быў забіты эрцгерцаг Фердынанд разам са сваёй жонкай. Гэта выклікала занепакоенасць ва ўсіх еўрапейскіх сталіцах. І вельмі хутка Аўстра-Венгрыя падала гэты вось ультыматум, Сербія яго не прымае. Роўна праз месяц, 28 ліпеня, Аўстра-Венгрыя абвяшчае вайну Сербіі. Расія пачынае ўсеагульную мабілізацыю. У адказ на гэту ўсеагульную мабілізацыю нямецкая імперія, кайзер Вільгельм, абвяшчае вайну расійскай імперіі. Ужо 3 жніўня Францыя падтрымлівае расійскую імперію, пры тым, што нямецкія войскі яны ўжо ідуць на Францыю праз Бельгію. Бельгія мела нейтральны статус, але немцы сказалі, што для нас гэта не вельмі цікава, таму што у нас ёсць свой плян, і бельгійскі нейтралітэт мы павінны ігнараваць. Ну і Великабританія становіцца на бок Францыі і ўключаецца ў гэту вайну. Італія абвясціла так, што паколькі наша дамова з Нямецчынай і Аўстра-Венгрыяй, яна прадугледжвае тое, што Італія ўключаецца ў вайну толькі калі нападуць на Аўстра-Венгрыю, то мы у гэту вайну зараз не ўключаемся, таму Італія застаецца ў баку. Але вось усе астатнія краіны пералічаныя, яны пачынаюць гэту вайну. І зноў жа мы пераносімся на ўзровень асобнага чалавека, да твору Максіма Гарэцкага на імперыялістычнай вайне. Вось ён кажа, што ўжо ў ліпені гэты ягоны герой Лявон Задума, ён быў вольнанаёмным, той, хто сам паступае ў армію, каб менш служыць. 1 ліпеня 1914 году, і вось ён едзе ў сваю артылерыйскую брыгаду, ну і 13 ліпеня іх ужо пачынаюць рыхтаваць да вайны. Ён кажа, што вось афіцэр, які выйшаў, камандзір артылерыйскай брыгады, ён сказаў, што аўстрыйцы хочуць напасці на Сербію. Сербія нам адзінаверная, і таму мы пойдзем на Аўстрыю і на немцаў. Мы іх разграмім, гэтых пархатых германцаў, расквасім ім пысу, дойдзем да Берліна. Вось такія настроі ён апісвае, якія былі сярод афіцэраў, хоць сярод салдат былі трошкі іншыя настроі. Ну, па-першае, што все разумелі, што вайна не будзе простай і вайна не будзе лёгкай. Это з аднаго боку. А з іншага боку ён казаў, чаму вось Сербія адзінаверная, калі вось у войску ёсць там і каталікі, ёсць і юдэі, ёсць і мусульмане, самыя розныя народы ў расійскай імперіі. І далей ён таксама разважаў, ну добра, калі вайна ідзе за правы малых народаў, то што будзе з маім народам, што будзе з беларускім народам. Аднак агульны такі фон быў даволі узнёслы. У тым сэнсе, што сам Максім Гарэцкі ён апісвае, што вось доўгае сядзенне ў лагеры, калі ён жыў у намётах, калі дні праходзілі падобна адзін да аднаго, калі нічога новага не адбывалася, то абвяшчэнне пра вайну на пачатку нават яго захапіла. Ён кажа, ну нешта памяняецца, вот пойдзем у Прусію, вот будзе нейкае новае жыццё, можа мы там праславімся і гэтак далей. На пачатку гэта яго захоўваюць. Гэта пачуццё трывогі, пачуццё незразумеласці мэтаў вайны і пачуццё разам з тым такой эйфарыі агульнай, што ну вось гэта
вайна дазволіць нам памяняць жыццё. Вось гэта было такое змешанае пачуццё. Таксама ён апісвае вось паход, які быў паход на Прусію, а расійскае войска яно пайшло на Прусію з тым, каб дапамагчы Францыі, ну дапамагчы не толькі Францыі, але дапамагчы і сабе, таму што расійскі імператар ён разумеў, што ну калі будзе разгромлена Францыя, то і расійская імперія яна хутка пацерпіць паразу, калі апынецца сам-насам з германскай імперіяй. Таму вось Максім Гарэцкі разам са сваёй артылерыйскай брыгадай яны ўступаюць на прускую зямлю, ідуць ва ўсходнюю Прусію. Кірунак іхны дайсці да Кёнігсберга. У гэтым сэнсе ён апісвае так, што ну, мы вельмі здзівіліся, калі ўбачылі тое, як жывуць прусакі. Ён кажа, вялікія дыхтоўныя дамы, вялізныя каровы, з вялізным вымем, вялізныя коні, брукаваныя дарогі, вельмі добрыя маёнткі. Нас вельмі здзівіла вось гэта адразу пасля пераходу мяжы. Ён кажа, што немцы адразу ўцяклі, хоць мы яшчэ толькі набліжаліся, і мы нават заходзілі у некаторыя дамы, там нават яшчэ ігралі грамафоны. Вось гэта. Яны паставілі там кружэлку і значыць, зусім недаўна ўцяклі, калі гэта кружэлка яшчэ іграла. Яны не скончылі нават абеда, на стале стаялі вялікія блюды з вельмі смачнымі котлетамі з бульбай, якія вельмі прыемна пахлі. Але афіцэры строга забаранілі нам дакранацца, таму што думалі, што ўсё атручана. Ну, праўда, мы зайшлі ў прускія агароды, а ў агародах было вельмі шмат агуркоў. Вось ён апісвае гэтыя прускія агуркі, якіх яны нарвалі. Но агуркі ўжо не маглі быць атручаныя, і таму жаўнеры нарвалі гэтых агуркоў. Вось тыдзень яны так наступалі, і здавалася, што ну, сапраўды ніякага ворага няма, што прусакі ўцякаюць, што вайна яна будзе такой вось прагулкай. Але ўжо 7 жніўня, ну ён, дарэчы, ўсё паводле старога стылю дае, паводле новага 20 жніўня, яны ўступілі ў першы бой. І ён апісвае, што гэты першы бой цалкам змяніў маё жыццё, цалкам перамяніў погляд на вайну. У якім пляне, што вось гэты першы бой ён паказаў, наколькі страшная вайна, таму што немцы пачалі абстрэльваць з цяжкой артылерыі. Ну, дарэчы, калі казаць пра такі парытэт, то пасля мобілізацыі ў расійскім войску расійскай імперіі было каля 5 мільёнаў чалавек. У нямецкім войску ну, 2,5 мільёны чалавек. Але па цяжкой артылерыі немцы значна пераўзыходзілі. Цяжкіх гарматаў, напрыклад, у расійскай імперіі было 240 толькі, у той час як у нямецкім войску 4100 цяжкіх гарматаў. І ён вось гэты абстрэл цяжкой нямецкай артылерыі напісвае як ну, нешта жудаснае проста. Я нагадаю, што немцы яны былі такія спецыялісты, заводы Крупа яны рабілі вельмі магутныя гарматы, такая вось гармата, як серійная, дарэчы. Вялікая Берта, напрыклад, яна магла страляць на адлегласць 14 кіламетраў снарадамі, якія важылі 960 кілаграмаў. Ну, мы можам уявіць, па тых часах это ну, велізарнейшая разбуральная сіла. І вось нават гук гэты такі ён быў ну, страшэнны з гэтай артылерыі. Плюс у немцаў было шмат аэрапланаў. З'яўляліся ўжо паветраная выведка і гэтак далей. І ўсе былі здзіўлены, наколькі вось у немцаў гэта ўсё тэхнічна. І вось гэты першы бой, дзе загінулі яго сябры, дзе загінулі тыя людзі, з якімі ён толькі што размаўляў, і ён пабачыў велізарную колькасць трупаў, гэта перамяняе яго ўсё стаўленне да вайны і перамяняе стаўленне да вайны ў многіх. Хоць на самом пачатку гэта, безумоўна, яно не выклікае нейкіх супернегатыўных эмоцыяў. Ён, дарэчы, апісвае, што сапраўды вось расійскае войска яно не рабавала, ну там маёмасць псавалі, але ў прынцыпе людзей не забівалі. Ён апісвае, што за рабаванне адразу расстрэльвалі, калі нехта быў. Яны ішлі ў Прусію, як быццам вось ну так яшчэ была такая джентльменская вайна. Хоць зноў жа, вяртаючыся на такі вось агульнаеўрапейскі фон, лічылася, што вайна на максімум працягнецца да раства 14 года, то бок до конца снежня, што максімум 6 месяцаў будзе вайна ісці. Але вайна зацягнулася на доўгія 4 гады. Былі вельмі такія вялікія бітвы ў гэтай вайне. Калі казаць пра 14 год, то гэта была бітва за Парыж. Ужо фактычна да Парыжу дайшлі нямецкія войскі, і там цудам толькі ўдалося ўратаваць сталіцу Францыі. Фактычна на месяц затрымала Бельгія немцаў. Лічылася, што бельгійцы проста спалохаюцца і прапусцяць праз сваю тэрыторыю нямецкія войскі. Бельгійскі кароль аддаў загад супраціўляцца. І вось гэта там месяц баёў быў, гэта шмат у чым уратавала Францыю. Расійскі наступ ён адцягнуў частку немцаў, нямецкіх дывізіяў ад Францыі і дазволіў таксама аслабіць нямецкі націск. Аднак вось расійскія арміі былі разгромлены. Арміі генерала Рейнкамфа
Романова і Самсонова былі разгромлены ў Прусіі, і пазней яны адступілі на тэрыторыю ўжо Расіі. У 15 годзе немцы перакінулі асноўны удар з Францыі на расійскую імперію. Была захоплена тэрыторыя Польшчы, якая была пад расійскай імперіяй, былі захоплены тэрыторыя Літвы, Беларусі, Украіны, заходняй Беларусі, заходняй Украіны. Ну, то бок, в заходняй Украіне там цікавы момант. Спачатку расейцы прасунуліся і заваявалі Львоў нават і ўсё астатняе, а пасля адваявалі немцы эту тэрыторыю. У 16 годзе зноў жа бітвы былі асноўныя ў Францыі. Гэта бітва пад Вердэнам. Такая, яна працягвалася фактычна цэлы год. Больш за 1,5 мільёна жаўнераў з двух бакоў там загінулі. І бітва на рацэ Соме. Вось калі перад Вердэнам наступалі немцы, то на Соме ўжо наступалі англо-французскія войскі. І брусілаўскі вось прарыў, калі расейцы наступалі на Аўстрыю і перамаглі аўстрыйскія войскі. Разам з тым франты былі і на Каўказе, таму што Асманская імперія ўступіла на баку Нямецчыны і Аўстра-Венгрыі. Але Італія, якая была фармальным саюзнікам Нямецчыны і Аўстра-Венгрыі, яна выступіла на баку Антанты. Таму што Антанта гэта вось Расія, Францыя і Англія. Пазней дадавалася яшчэ больш і больш краінаў, якія ваявалі. А што адбывалася ў той час у Беларусі? Беларусі ўжо з восені 1915 года была падзелена на дзве часткі расійска-нямецкім фронтам. І адбыліся такія з'явы, як уцекачы, масавая хваля уцекачоў, якія выязджалі са сваіх вёсак. Гэта былі каля 1 мільёна 200, 1 мільёна 300 тысяч чалавек, якія пакідалі ўсё сваю маёмасць і рухаліся ў Расію. На тэрыторыі заходняй Беларусі была ўсталявана нямецкая акупацыйная адміністрацыя. Вось гэты падзел лініі фронта, інфармацыйная ізаляванасць. І вельмі цікавы момант тое, што наша інтэлігенцыя беларуская частка апынулася ў Вільні, апынулася пад нямецкай акупацыяй, а частка пераехала ў Менск. І ўтвараецца два цэнтры беларускага нацыянальнага руху Вільня і Менск. Ну, трошкі пазней мы паговорым пра тое, што адбывалася у беларускай культуры, увогуле, што адбывалася з беларускім народам, але агульна скажам, што ўжо да 1917 году становілася зразумела перавага на баку краінаў Антанты. Немцы, вось і цэнтральныя дзяржавы, яны ўсё менш і менш мелі поспехаў, усё менш і менш мелі рэсурсаў. Але пастаянна вось гэтыя шалі яны вагаліся. 1917 год это лютаўская рэвалюцыя ў Расіі. Расійская імперія перастае існаваць, утвараецца Расійская рэспубліка. Вайна працягваецца, і нават такія жорсткія баі адбываюцца ўжо ў Францыі. Зноў жа немцы не спыняюць свайго націску. Лічылася, што Францыя і Англія, яны проста, бачачы такія вялізныя страты, яны самі папросяць міру у немцаў. Аднак гэта вельмі моцна дэмаралізуе усе краіны, і ўжо ў 1918 годзе Нямецчына яна перастае мець магчымасць весці вайну. А ў лістападзе 1918 года ўжо рэвалюцыя ў самой Нямецчыне. Такім чынам, Першая сусветная вайна, яна прыйшла да свайго фіналу. Былі знішчаны гарады. Было масавае забойства мірных жыхароў. Ну, масавае забойства, што маецца на ўвазе, калі былі бамбёжкі. Альбо калі была падводная вайна, таму што адбылася падводная вайна, нямецкія падводныя лодкі, напрыклад, тапілі гандлёвыя караблі ці там пасажырскія караблі, якіх абсалютна былі там цывільныя людзі. Арт-абстрэлы. Вось была такая парыжская гармата, такая велізарная гармата, абстрэльвала шматтоннымі снарадамі Парыж і руйнавала вось сталіцу Францыі. У самой Нямецчыне таксама людзі патраплялі пад артылерыйскія абстрэлы. Было маса палонных, і гэта ўсё прыводзіла да такой вялікай дэмаралізацыі ўсяго еўрапейскага грамадства, ўсёй заходняй Еўропе. Распаліся фактычна ўсе імперіі. Расійская імперія, Аўстра-Венгрыя распалася, нямецкая імперія перастала існаваць. Быў нанесены ўдар па Францыі, па Англіі. У прынцыпе, пазней таксама іхныя імперіі распаліся. Гэта быў час, калі ўзніклі новыя нацыянальныя дзяржавы. Гэта быў такі асобны вялікі працэс. Але што важна для беларускай інтэлігенцыі ў той час было? Вось Максім Гарэцкі, ён апісвае той момант, калі адступілі войскі з Прусіі. Ён кажа, вось мы былі ў Прусіі, мы былі ва ўсходняй Прусіі, у немцаў, і пасля вярнуліся назад на тэрыторыю Расійскай імперіі.
на тэрыторыю сучаснай Літвы. І ён кажа, і тут я зразумеў, што ў мяне фактычна дзве душы. З аднаго боку, мне падабалася тое, што Прусіі такая вялікая эканоміка, там тэхніка і так далей. А з іншага боку, я разумею, што калі я вяртаюся на тэрыторыю Літвы, вось гэтыя хутаркі маленькія, такія, як ён піша, родныя палі і гэтак далей, то у мяне душа заходняя і ўсходняя адначасова, я не магу выбраць. І вось падзел Беларусі, гэта быў такі падзел Беларусі на захад і ўсход. Пазней гэты падзел будзе ўжо ў час польска-савецкай вайны, у 1921 годзе ён зацягнецца на 20 гадоў ажно. Вось гэты падзел Беларусі, ён таксама паставіў пытанне пра сінтэз культуры захаду і ўсходу, пра што мы казалі ў перадачы пра эсэй Ігната Абдзіраловіча «Адвечным шляхам». Вось Максім Гарэцкі, ён вось пачынае казаць пра тое, што беларусы, як народ, яны павінны вызначыцца, ну дзе ж наш бок, асабліва калі ідуць такія трагічныя падзеі, на якім баку мы. І вось гэта самавызначэнне такое адбываецца ў час сусветнага канфлікту. Час Першай сусветнай вайны адбывалася у Беларусі дэпартацыя насельніцтва па нацыянальна-канфесійнай прыкмеце. Это значит, што дэпартавалі габрэяў, дэпартавалі пратэстантаў, баптыстаў, лютэранаў, кальвіністаў, лютэране немцы. В асноўным іх усіх дэпартавалі з прыфрантавой зоны. Таксама адбывалася такое унутры беларускае грамадства, такое размежаванне. Адны загадзя лічыліся ворагамі, на іншых клаўся вось такі абавязак вытрымліваць гэту вайну. Пасля вайны узнікла такое пытанне, а ў чым жа ж надзея? У чым надзея для чалавецтва, у чым надзея ў тым ліку і для Беларусі? І вось зноў жа я і гэту размову хачу скончыць тым жа, чым скончыў Ігнат Абдзіраловіч свой эсэй «Адвечным шляхам». Ён скончыў цытатай з Бібліі, цытатай Ісуса Хрыста, што «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя і змучаныя, і я аднаўлю вас, я дам вам сілы. Я буду тым, хто сапраўды павядзе у стварэнне новай культуры». Таму, канешне, пасля Першай сусветнай вайны пачалося і нацыянальнае, не пачалося, а працягнулася нацыянальнае адраджэнне і пачалося вялікае евангельскае прабуджэнне. Прабуджэнне, калі людзі масава прыходзілі да асабістай веры ў Ісуса Хрыста. І вось гэта такія важныя падзеі, якія звязаны з Першай сусветнай вайной. З аднаго боку, яны змянілі ўвесь свет, яны змянілі Беларусь, а з іншага боку, як казалі, што яны далі магчымасць пачаць жыць по-новаму. Яны далі шанец, гледзячы на ўсё тое, што адбылося, пачаць будаваць новае жыццё. І ў гэтым сэнсе энтузіязм ён быў даволі высокі. Хоць, канешне, далёка не ўсе імкнуліся збудаваць новае жыццё на хрысціянскай глебе. То бок вярнуцца да таго, супраць чаго змагаліся там у 18 стагоддзі, у 19 стагоддзі многія еўрапейскія інтэлектуалы. Але з іншага боку мы павінны разумець, што так ці інакш важным наступствам гэтай вайны было спроба па-новаму паглядзець на чалавека і на месца чалавека ў свеце. І самае галоўнае, на адносіны чалавека і Бога. І гэта спроба таксама ёсць гістарычным урокам. Дзякуй за ўвагу.